Польскі сасалік з выглядам ад першай асобы ў сеттынгу Еўропы 19 стагоддзя на баку арміі Напалеона. Што з гэтага гучыць больш дзіўна, абірай сам, але выглядае гэта і адчуваецца проста афігенскі. Распрацоўшчыкі Hostrunner вырашылі тармазнуць. Цяпер ніякага паркуру, толькі халодны пот, парыраванні і трошкі магіі. Ты салдат арміі Напалеона, якая маршыруе на ўсход па альтэрнатыўнай Еўропе 19 стагоддзя. Аднак замест суровай зімы на шляху знікае таемнае рэчыва нефтаглабін, якое і надае гульне паранармальнае адценне. Менавіта яно выклікае жудасныя мутацыі, праз што ворагі выглядаюць быццам Вільям Біркін з Resident Evil. А вось галоўнага героя нефтаглабін надзяляе звышнатуральнымі здольнасцямі. Таму, акрамя шабляў і мушкетаў, нам будуць даступны сапраўдныя магічныя навыкі. Напрыклад, як выспацца пасля 30, але дадалі кіданне полымем і прыцягванне аб'ектаў. Распрацоўшчыкі таксама абяцаюць шмат гістарычных і літаратурных адсылак. Мяркуецца, што поўнае праходжанне зойме каля 15 гадзін. Але чакаць праект давядзецца да 26 года. Назва гульні Valar Mortis. І ўжо сёння ў Steam можна падаць заяўку на плейтэст. Лайк і падпіска, калі было цікава. Па-па!